Журналісты высветлілі, як добра ўладкаваўся ў жыцці муж унучкі Лукашэнкі. У бюро выйшла расследаванне пра інтарэсы беларускіх уладаў у рыбалоўным бізнесе Расіі. Сярод топ-менеджераў кампаніі журналісты знайшлі і Дмітрыя Дятлава, які з'яўляецца мужам Вікторыі Лукашэнкі, дачкі старэйшага сына кіраўніка Беларусі Віктара. Дятлаў вучыўся разам са сваёй будучай жонкай на факультэце міжнародных адносін БДУ. Пасля выпуску ён працаўладкаваўся ў лагістычную кампанію з назвай «Захад-Трансэкспедыцыя», прычым не шараговым менеджерам, а адразу намеснікам начальніка камерцыйнага аддзела. Цікавая акалічнасць крыецца ў тым, што 25% «Захад-Трансэкспедыцыі» належаць бізнес-вумен Людміле Няронскай, даўняй знаёмай Віктара Лукашэнкі. Іх дзеці разам вучыліся ў школе, а таксама дзве сям'і ляталі разам на прыватным самалёце ў Дубаі. У 2022 годзе Дятлаў перайшоў на працу ў дзве іншыя кампаніі, якія таксама належаць Няронскай – «Марскія промыслы» і «Марскія сезоны». Там ён заняў пасаду намесніка дырэктара па агульных пытаннях і стаў зарабляць і там звыш 10 тысяч беларускіх рублёў за месяц. Кампанія «Марскія сезоны» будуе рыбаапрацоўчы завод у свабоднай эканамічнай зоне Віцебск і карыстаецца шырокімі падатковымі і мытнымі льготамі. Яшчэ адзін завод «Марскія сезоны» будуюць пад Мінскам.